Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра раку Бярэзіну. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Калі ласка, дайце агульную інфармацыю. Рака Бярэзіна – гэта самая доўгая рака на тэрыторыі Беларусі, якая цалкам на ўсім сваім працягу працякае па тэрыторыі Беларусі. Агульная даўжыня складае прыкладна 600 кіламетраў, трошкі менш за 600 кіламетраў. Яна выцякае ад Докшыцаў, дзесьці за кіламетр ад Докшыцаў знаходзіцца возера, на якім адмыслова была пабудавана дамба, і вось гэта дамба, яна сведчыць такі сімвалічны пачатак ракі Бярэзіны, і яна ўпадае ў Дняпро. Такім чынам яна працякае па 4 абласцях Беларусі. Пачынаецца з Віцебскай, закранае Мінскую вобласць, закранае Магілёўскую і заканчваецца яна сваім вусцем у Гомельскай вобласці. Гэта рака унікальная чым? Не толькі тым, што яна цалкам працякае па тэрыторыі Беларусі, але тым, што на яе берагах знаходзіцца адзін з найбуйнейшых лясных масіваў нацыянальных паркаў Бярэзінскі біясферны запаведнік. Шэраг балотаў, шэраг прытокаў. Як кажуць навукоўцы, яна мае 425 прытокаў. Асноўная частка на тэрыторыі Бярэзінскага запаведніку. Агульная працягласць якіх складае 8490 кіламетраў. Гэта цэлая такая гідрамерацыя, як кажуць, рэк, балоты, якая вельмі моцна ўплывае на нашу экалогію і дае нам вельмі шмат кіслароду. І таксама багатая флора і фауна на яе берагах. З якімі гістарычнымі падзеямі была звязана рака Бярэзіна? Гэта таксама вельмі цікавае пытанне. Чаму? Таму што рака Бярэзіна з'яўляецца на гістарычных мапах тады ж, калі з'яўляецца Вялікае княства Літоўскае. І некаторыя навукоўцы кажуць, што назва Бярэзіна гэта не ад дрэва, не ад бярозы, а гэта ад назвы Дняпра, Барысфен. І вось прыток Барысфена гэта Бярэзіна ўжо ў той момант. Бярэзіна яна падзяляла у сярэднявеччы Літву і Русь. І калі у сярэдзіне 15 стагоддзя, ці ў першай трэці 15 стагоддзя была грамадзянская вайна ў Вялікім княстве Літоўскім паміж вялікім князем Свідрыгайлам і ягоным супернікам Жыгемонтам Кейстутавічам, то мяжа паміж Вялікім княствам Літоўскім і Вялікім княствам Рускім яна праходзіла менавіта па рацэ Бярэзіне. Таксама трэба сказаць, што Бярэзіна ўзгадваецца асабліва моцна ў час вайны 1812 году. Гэта быў час, калі Беларусь ужо знаходзілася ў складзе Расійскай імперіі. Французскія войскі ішлі спачатку на ўсход, захапілі Маскву, спалілі яе, і пасля адступалі, вярталіся. І вось імператар Напалеон даў там апошнюю бітву на рацэ Бярэзіне. Вельмі цікавы момант, што ягоныя войскі, якія складаліся часткова са швейцарскай пяхоты, там былі швейцарцы, яны пасля гэтай бітвы, якая была удалая, таму што частка войскаў яна выслізнула, не ўдалося расейцам акружыць цалкам Напалеона, але з іншага боку вельмі шмат людзей загінула, дык яны вось пасля гэтай бітвы склалі песню, якая так і называлася «Рака Бярэзіна». Яна на нямецкай мове да гэтага часу захоўваецца. Такая вось сумная салдацкая песня. А ў французскай мове Бярэзіна яна стала сімвалам катастрофы поўнай. І таму у гэтых гістарычных падзеях, канешне, выявілася яе такое сімвалічнае значэнне на міжнародным узроўні. Андрусь, папулярнае пытанне. Ці праўда, што на дне Бярэзіны захоўваюцца незлічоныя скарбы? Гэта сапраўды такі момант вельмі важны. Таму што Напалеон, калі ішоў з Масквы, лічыцца, што ён вёз з сабой вельмі шмат золата, срэбра, якія ён нарабаваў па дарозе, якія ўвогуле былі ў ягоным дзяржаўным скарбе. І вось пасля бітвы на рацэ Бярэзіне нічога падобнага з ім не засталося. Дзе гэта ўсё дзелася? Лічыцца, што гэта вось якраз ён дзесьці схаваў на дне ракі. Таму да гэтага часу існуюць вельмі шмат такіх здагадак, і скарбашукальнікі, яны ныраюць там на дно, шукаюць, купляюць там прыстасаванне спецыяльна. Пакуль не знойдзена, пакуль яшчэ няма такіх слядоў, аднак вось гэта легенда, якая існуе, яна натхняе ўсё новыя пакаленні рамантыкаў нешта знайсці, нешта адшукаць.
Ну, калі казаць з гістарычнага гледзяшча, то мы дакладна не ведаем, дзе дзелася вось гэта нарабаванае Напалеонам, і ці сапраўды яно было аж такое вялікае, як сёння кажуць, ну, скажем так, краязнаўцы. Наша беларуская рака ў мастацтве, паэзіі, літаратуры. Ну, сапраўды, калі мы кажам пра раку Бярэзіну, то трэба сказаць, што ў пачатку 20 стагоддзя вось быў такі раман Чарнушевіча «Надбярэзінцы», дзе ён казаў пра пра шляхту, якая жыла на рацэ Бярэзіне. Трэба сказаць, што гэта звязана з выступленнем корпуса Добрамусніцкага. Добрамусніцкі, які ў 1918 годзе імкнуўся далучыць гэтыя землі да Польшчы. Мяжа Польшчы гэта аж па рацэ Бярэзіне. Таму вось гэта ўсё было апісана. Ёсць шэраг карцінаў бітва на рацэ Бярэзіне, дзе вось, ну, самыя розныя ад англійскіх мастакоў да расійскіх мастакоў, якія паказваюць. Ну, таксама рака Бярэзіна, яна прысутнічае ў творах гістарычных нашых раманістаў, і Караткевіча, і Леаніда Дайнекі, і трэба сказаць, што ў гістарычнай літаратуры яна ўжываецца, бо на ёй адбываліся значныя гістарычныя падзеі. Якія населеныя пункты размешчаныя на берагах Бярэзіны? Калі казаць пра населеныя пункты, то тут два такія вялікія гарады. Гэта Барысаў і Бабруйск. І Барысаў і Бабруйск, яны маюць сваю спецыфічную такую гісторыю, адмысловую гісторыю, славутую гісторыю. Абодва гэта населеныя пункты, яны звязваюць сваю, так скажем, старажытную гісторыю і аж да 19 стагоддзя менавіта з тым, што Бярэзіна там была судаходнай. Там былі невялічкія такія парты рачныя, і таксама на беразе Бярэзіны будавалася знакамітая Бабруйская крэпасць. Таму, ну, вось можна наведаць раку Бярэзіну і паглядзець, як яна глядзіцца менавіта ў гэтых населеных пунктах. Апошняе пытанне, Андрусь, рака Бярэзіна, асабістыя ўражанні. Сапраўды, вось мае дзядуля і бабуля, яны жылі ў вёсцы Гародскі Валожынскай раёна, і гэта зусім недалёка ад ракі Бярэзіна. І таму з самага дзяцінства я вось там купаўся, лавіў рыбу. Ну і для мяне гэта на той момант, асабліва ў раннім дзяцінстве, гэта самая вялікая рака, якую я бачыў. І таму для мяне, калі я бачыў вялікую раку ў дзяцінстве, я памятаю, яшчэ ў школу не хадзіў, я ўсе рэкі называў Бярэзіна. Некаторы час таму мы з сям'ёй глядзелі ў Ютубе прыватны канал нашага сябра пад назвай «Рэкі Беларусі». Ён ладзіць летнія сплавы па розных рэках краіны, здымае відэа, суправаджае іх уласнымі каментарамі, захапляецца сам і захапляе падпісчыкаў. Ягоная мэта пазнаёміць беларусаў з воднай прыгажосцю сінявокай. Цікава, што першае самастойнае падарожжа было менавіта па рацэ Бярэзіне. Рака ўразіла яго і нас сваёй разнастайнасцю. Канешне, Бярэзіна ўваходзіць у склад унутраных водных шляхоў Рэспублікі Беларусь. Між тым, ёсць месцы, дагэтуль не кранутыя чалавекам. З імі нельга пазнаёміцца з берагом. Таму камера падарожніка ці мікрафон вядоўцы, а разам з імі цікавы расповяд дазваляюць апынуцца там, дзе мы раней не былі. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!